Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы. Разам з вамі ў эфіры Сергей Брэшцель. Тэма сённяшняй размовы – стужка падзей. Кожны сучасны карыстач сацыяльнымі сеткамі ведае слова «стужка». Мы гартаем стужку з фотаздымкамі, інфармацыйную стужку. Мы жадаем быць у курсе падзей палітычных, культурных, штодзённых. Наша з вамі жыццё падобнае на стужку навінаў. І нам трэба правільна рэагаваць на тое, што адбываецца вакол нас і ўнутры нас. У сувязі з гэтым давайте прачытаем словы апостала Паўла. «Усё выпрабоўвайце, добрага трымайцеся, ухіляйцеся ад ліхаты у любым яе выглядзе». Першае пасланне да фессаланікійцаў, 5 раздзел, 21 і 22 вершы. Дзеясловы, якія выкарыстоўвае апостал, актуальныя хрысціянскія заклікі і для сённяшняга дня. Выпрабоўвайце ўсё, трымайцеся добрага, ухіляйцеся ад злога. Думка прачытаных вершаў зразумелая. Нам трэба адрозніваць, што дабро, а што зло. Можа, камусьці здаецца, што трэба нейкае адмысловае кіраўніцтва для карыстання і нейкія паслядоўныя крокі. Сакрэт у іншым. Задача з задач у цэнтры ўвагі захаваць галоўнае – Господа і нашу залежнасць ад Яго. Адна сястра ў нашай царкве малілася: «Якія б пытанні не прыляталі, у мяне ёсць ты». Калі Бог побач, тады кожны з нас мае вялікі духоўны патэнцыял. Ад Бога мы атрымалі рэцэптары, нюх, калі жадаеце, каб адрозніваць дрэннае і добрае. Вось некаторыя прыклады звычайнага жыцця. Мы ж лёгка вызначаем, дзе чарвівая бульбачка, сапсаваны памідор, мяккі і вадзяны агурок, гнілы мандарын, няроўнае шво, няякасная дэталь, лысае кола. Так і ў нашым духоўным жыцці заўсёды ёсць рэчы, ад якіх павінен моршчыцца нос. Нам варта быць падобнымі на банкаўскага касіра, які лёгка вызначае фальшывую купюру. Аднак гэтаму трэба вучыцца, у гэтым неабходна практыкавацца. Нядаўна мы з сям'ёй наведалі сяброў. Гаспадар – калекцыянер. Ён паказаў нам дзве, на наш погляд, зусім аднолькавыя купюры. Апынулася, што яны адрозніваюцца як па часе выкарыстання, так і па сённяшнім кошце. Адна царская, другая савецкая. Вызначыць можна толькі па серыях і нумарам. Патрэбныя веды і вопыт. Аднак, калі ты спецыяліст у чымсьці адным, гэта не гарантыя таго, што будзеш паспяховым у іншым. Хрыстос папракаў сваіх сучаснікаў. Крывадушнікі, колер неба адрозніваць вы ўмееце, а прышэсце Месіі не заўважылі. Вам можна ўладкоўвацца, весці прагноз надвор'я, а вось на ролю духоўных правадыроў ніяк не падыходзіце. Што ж рабіць? Памятаць, што Бог дае мудрасць. З вуснаў Яго веды і розум. Гэта разумеў і Саламон, калі толькі пачынаў сваё кіраванне над Ізраілем. Ён ведаў, што яго чакае нямала выпрабаванняў. Трэба будзе адлучаць добрае ад дрэннага ў сваіх рашэннях. Таму за дапамогай ён адправіўся да Бога. У 3 кнізе царстваў, 3 раздзеле, з 7 па 10 вершы, мы чытаем словы малітвы Саламона. «І сёння, Господі Божа мой, Ты паставіў раба Твайго царом замест Давіда, бацькі майго. Але я хлопец малы, не ведаю ні майго выхаду, ні ўваходу. І раб Твой сярод народу Твайго, які выбраў Ты, народу такога шматлікага, што паводле мноства яго нельга ні палічыць, ні агледзець. Даруй жа рабу Твайму сэрца разумнае, каб судзіць народ Твой і разбіраць, што дабро і што ліха, бо хто можа кіраваць гэтым шматлікім народам Тваім?» І заўгодна было Господу, каб Саламон прасіў гэтага. Пачнем з таго, што такая малітва была заўгодная Богу. Ён прасіў у Господа дапамогі, каб адрозніваць дабро і зло.
Парада Паўла была б зразумелай для мудрага сына Давіда. Вось чаму ён і просіць: «Божа, дай мне сэрца разумнае». Іншымі словамі, сэрца, якое чуе Господа. Вушы, здольныя чуць, насамрэч падарунак. У савецкай школе нас вучылі ведаць гук сірэны. Краіна вяла гонку ўзброенняў і асцерагалася ядзернага ўдару. Мы ведалі кожнае найблізкае бомбасховішча. Сёння на Блізкім Усходзе вайна. Жалезны купал Ізраіля імкнецца адбіць кожную ракету. Людзі ведаюць, што сірэна – сігнал шукаць бяспечнае месца. Слых, здольны ўлавіць зло, вельмі важны для духоўнага здароўя. Пра гэта Саламон і казаў Богу: «Я хлопец малы, людзей шмат, дапамажы разбіраць, што дабро, а што ліха». З чаго пачынаецца поспех? З пакорлівага сэрца. Трэба ўмець прызнаваць свае слабасці і нявопытнасць. Бо нельга навучыцца, калі лічыць сябе ўсяведным. Нядаўна была гутарка з адным пастарам пра сітуацыю паміж цэрквамі, і ён сказаў: «У нас праблем няма. Гэта праблемы ў іх». Такія словы і такі падыход ужо праблема. Таму Саламон кажа: «У мяне праблема, а я хлопец малы». З чаго пачынаецца поспех? З разумення небяспекі. Нельга недаацэньваць суперніка, асабліва калі мы вядзем гаворку пра духоўныя пытанні. Д'ябал – вораг Бога, мы перад ім маленькія дзеці. Небяспечна задзіраць нос і лічыць, што нам усё па плячу. Саламон не быў хлопчыкам, калі ўстаў на царства. У яго ўжо быў досвед кіравання. Ён бачыў памылкі і дасягненні свайго бацькі, але ён не жадае разлічваць на сябе. А на каго? Канешне, на Господа. З чаго пачынаецца поспех? З дапамогі Божай. Господ дапамагае аддзяліць дрэннае ад добрага. З ім мы можам падвергнуць выпрабаванню ўсё. Ёсць спецыялісты ў сваёй вобласці. Напрыклад, кіроўца-выпрабавальнік новых аўтамабіляў Джылі, ці тэстоўца праграмнага забяспечання, ці чалавек, які ацэньвае пахі, ці новыя гатункі вінаў. Але ці можам мы, як раіць апостал Павел, выпрабоўваць усё? І калі так, то як? Давайте прачытаем два верша 6 і 10 раздзелаў першага паслання да Карынфянаў. «Усё мне можна, ды не ўсё на карысць. Усё мне можна, ды не ўсё навучае. Усё мне можна, але нішто не павінна валодаць мною». Шматлікія хрысціяне жадаюць чуць выразныя парады, ведаць рамкі, прытрымлівацца правілаў. Але ў жыцці не ўсё так проста. Вось чаму Павел піша: «Усё можна, усё дазволена, свабода». Атрымліваецца, Павел не забараняе анічога, што не забаронена пісаннем. Выпрабоўвайце ўсё, але як гэта ўсё праверыць на дабро і зло для майго хрысціянскага сэрца? Простымі пытаннямі. Карысна? Навучае? Валодае? Як па мне, парады Паўла вельмі простыя. Ён за дабро. Вось толькі яго падыход прымушае мяне думаць, аналізаваць, ацэньваць. Ён запрашае нас з вамі да актыўнага духоўнага росту. Няхай жа пры гэтым Христос будзе ўсё і ва ўсім, як пісаў ён да каласянаў. Тады мы апынемся сапраўды на баку дабра. Бо мы – ягонае стварэнне, створаныя ў Хрысце Ісусе на добрыя дзеі, якія Бог быў назначыў нам выконваць. Цікавае слова выкарыстоўвае апостал – стварэнне. Гэта твор мастацтва, паэзія, штосьці натхняючае. А дабро – місія для нас ад вечнага Бога. Але дабро, заўгоднае Богу, без Хрыста немагчымае. Раней я карыстаўся папяровым штодзённікам. Потым адмовіўся ад яго на карысць электроннага. Кожны дзень складаецца спіс дзеяў. Ён сінхранізуецца з усімі прыладамі. Зручна, практычна. У адзін дзень я звярнуў увагу, што пункт чытання Бібліі і малітва ў мяне застаўся ў хвасце. Працоўны дзень плённы, я шмат зрабіў, але не зрабіў галоўнага, не дазволіў Богу папрацаваць з маім розумам і сэрцам. Як без гэтага стаць добрым выпрабавальнікам усяго і быць здольным выбраць добрае? Павел звяртаўся да пастараў. І сёння даручаю вас, браты, Богу і слову мілаты ягонай, які можа станавіць вас болей і даць вам спадчыну з усімі асвечанымі.
Я згодны з апосталам. Сярод стужкі жыццёвых падзей нам патрэбныя надзейныя рукі Бога і надзейнае кіраўніцтва слова. Если душа утомилась под бременем, солнце померкло и сердце во мгле, вспомни, что временно, все очень временно, все ненадежно на этой земле. Розы цветут, но завянут под вечер, ляжет роса, но исчезнет к утру. Гаснут от ветра зажженные свечи, льются ручьи, но засохнут в жару. Гаснут от ветра зажженные свечи, льются ручьи, но засохнут в жару. Разве о чем-то печалиться можно, в сердце нести огорчение и страх, если на свете все так ненадежно, если жизнь как роса на ветвях, в чем-то постигла тебя неудача или печаль посетила твой дом. Вспомни, как мало земля, это значит, если вся вечность дана нам Христом. Вспомни, как мало земля, это значит, если вся вечность дана нам Христом. Жизнь на земле лишь преддверие жизни. Милый мой друг, не забудь же о том. Знаешь, ведь ждет нас в небесной отчизне дивный, нетленный, невременный дом, вечной обители, радость спасения. Души ликуют и славу поют. Горе и слезы земного хождения будут забыты в желанном краю. Горе и слезы земного хождения будут забыты в желанном краю. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.